Дхаммапада. Раздел 6. Мудрэц. А нібы празорца скарбы, мудры хібы выкрывае, асуджае ўсе заганы. З гэткім мудрацом гуртуйся, бо ў ягоным таварыстве лепей будзе, а не горай. Хай ён раіць, павучае, словам стрымвае нядобрых. Дарагі ён тым, хто шчыры, для фальшывых непрыемны. Не сябруй з людзьмі благімі і са злыднямі не знайся. Знайся з добрымі сябрамі, са шляхотнымі натурай. Шчасны той, хто любіць дхамму, зяе мысляю чысцюткай. Дхамма, звешчаная ўзнёслым, мудраца заўсёды цешыць. Як вадой кіруе арашальнік, як стралу выроўнівае збройнік, як цясляр выпроствае драўніну, так сабою сам кіруе мудры. Так, як камень маналітны вецер нават не зварушыць, ані ўхвала, ані закід мудраца не агаломшыць. Як ставок празрысты, чысты, з глыбінёй некаламутнай, так ад буддавае дхаммы прасвятляецца вучоны. Шчырыя ад усяго адмовяцца, не балбочуць, асалодаў прагнучы. Радасцю кранутасць, ані горыччу мудрацы нікому не паказваюць. Для добра ані чужога, ні ўласнага, не жадай нашчадка, багацця, вотчыны, не жадай дабрабыту несправядлівага. Будзеш слушным, мудрым, правоў шанавальнікам. Небагата са смяротных на другі трапляе бераг. Пераважная іх большасць толькі топчацца на гэтым. Хто паводзіцца паводле слушна выкладзенай дхаммы, перакрочыць царства смерці, што не кожнаму пад сілу. Мыслі збаўлены нядобрай, хай мудрэц да добрай імкнецца, з дому выйшаўшы ў бяздом'е, у самоце неспакуснай. Там хай адшукае радасць ад прыемнасцяў далёка і ачысціцца суцэльна ад заганаў мыслі, клешаў. Той, хто дасягнуў самбодхі, мысль сваю развіў належна, ад прывязанасцяў чысты, непрывязанасцю шчасны, без заганаў выкшталцоны, цалкам вольны ў гэтым свеце.